Якога калібру ядравы дубец Лукашэнкі? Новае расследаванне Белпол. Доўгая дарога дадому, вяртанне на радзіму як сучасная беларуская рулетка. Першы званок. Ці гатовыя сёлета школы прыняць сваіх навучэнцаў? Серада 27 жніўня, 19 гадзіна. Аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Рэжым Лукашэнкі намагаецца мадэрнізаваць айчынны ВПК, каб наладзіць вытворчасць найбольш эфектыўных на сёння сродкаў паражэння, дронаў і далёкабойных ракетаў. Гэтак у Беларусі хочуць стварыць уласную ракету ўзроўню расійскай «Іскандэру», а таму разглядаецца інтэграцыю тэхналогіяў гэтак званага арэшніка і нават дадаванне да гэтых ракет ядравых боегаловак. Да ініцыятывы Белпол трапілі падрабязнасці таемнага праекту. Падрабязніў Владзіслаў Корсак. Паводле ініцыятывы Белпол адмысловая засакрэчаная праграма называецца «Калібр». У яе межах рэжым Лукашэнкі вядзе ўласную распрацоўку ракеты далёкасцю дзеяння 300 кіламетраў. Запускаць такія ракеты плануюць з дапамогай РСЗА «Полонез». Аднак не сакрэт, што калі наземная частка «Полонезу» – прадукт ВПК Беларусі, то цяперашні ракетны складнік комплексу ў большай ступені ёсць кітайскай распрацоўкай. Адпаведна, на новую ракету патрэбныя кітайскія камплектныя дэталі. И вось тут узнікаюць цяжкасці. Китай в этом плане помочь не может, потому что доверие китайской стороны к стороне белорусской, в общем-то, относительно. Эта ракета может в конечном итоге и, скорее всего, окажется у русских. И русские будут использовать эти ракеты для РСЗО «Полонез» в войне против Украины, что также может привести, например, к усложнению ситуации для Китая с точки зрения санкций. Згодна з інфармацыяй Белполу, асноўная праблема рэалізацыі праекту «Калібр» – адсутнасць у Беларусі тэхналогіяў вытворчасці радыёэлектроннага начыння, перашкодаўстойлівых ракетаў і цвёрдапаліўных ракетных рухавікоў. Режим Лукашенко и белорусский военпром пытаются наладить тесное взаимодействие с Пакистаном и Ираном для решения данных вопросов. Потому что если эти вопросы не будут решены, вот той стопроцентной локализации, о которой так мечтает Лукашенко, не будет. Пакуль жа Менск распрацоўвае і ўводзіць у эксплуатацыю плошчы для будучых выпрабаванняў такіх ракетаў. Нягледзячы на амбітныя планы ў вайсковай галіне і бразганне зброі, прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі мілітарыстамі называюць не сённяшнюю Беларусь, а яе суседзяў. Гэтак дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч заявіў пра мілітарызацыю Польшчы і балтыйскіх дзяржаваў і адпаведныя пагрозы Беларусі. Хоць пагрозы бачаць тыя ж Вільня і Варшава, цяпер перадусім у сувязі з расійска-беларускімі вучэннямі «Захад-2025». Яны пачнуцца ўжо 12 верасня. Але чым скончацца? Це не розслаблятися після завершення навчання. Не разнявольвацца пасля завяршэння навучанняў. Можа быць паўза на запашванне сілаў паміж непасрэдна навучэннямі і разгортваннем сілаў, пачаткам баявых дзеянняў. Можа трываць тыдні, нават месяцы. Памятаеце вучэнні «Каўказ-2008», калі міжнародныя назіральнікі пыталі Расію, чаму яна не выводзіць сілаў з рэгіёну пасля вучэнняў, якія ўжо месяц як скончыліся. Раней МЗС Украіны з нагоды расійска-беларускіх вучэнняў «Захад-2025» апублікаваў адмысловую заяву. У ёй Беларусь папярэджаная пра недапушчальнасць правакацыяў падчас манеўраў і беларускай арміі раяць не набліжацца да межаў Украіны. Владзіслаў Корсак, Белсад. Рэжым Лукашэнкі вядзе сакрэтныя перамовы з амерыканскімі дыпламатамі аб вызваленні палітвязняў у абмен на змякчэнне санкцыяў. Польскае выданне «Жэч Пасполіта» піша, што пасля нядаўняй размовы з Дональдам Трампам Лукашенка можа пайсці шляхам нікарагуанскага дыктатара Даніэля Артэгі, які ў 2023 годзе выпусціў больш як 200 палітычных зняволеных і адразу ж дэпартаваў іх з краіны. Лукашенко хоча
увайсці ў гэты вось тренд расійска-амерыканскіх перамоваў, хоча быць незалежным нейкім гульцом, хоча прынамсі не застацца недзе за бартом вось гэтай усёй укладанкі і прабуе гуляць вось на такіх як бы бочных сваіх нейкіх рэйках, каб выкарыстаць вот эту магчымасць, выкарыстаць для выхаду з ізаляцыі, Тэма імавернага вызвалення вялікай колькасці беларускіх палітвязняў загучала больш выразна пасля тэлефанавання Дональда Трампа Лукашэнку. Пасля размовы амерыканскі прэзідэнт у сацыяльнай сетцы назваў Лукашэнку паважаным прэзідэнтам і падзякаваў за вызваленне 16 чалавек, сярод якіх быў і Сергей Ціханаўскі. Прэзідэнт ЗША пісаў, што цяпер абмяркоўваецца лёс 1300 палітвязняў. Лукашенко пацвердзіў, што гатовы, цытата, дадаць нават некалькі тысячаў, канец цытаты, і прызнаўся, што спадзяецца на скасаванне санкцыяў супраць Белавія і Беларускалію. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» на сёння ў Беларусі прынамсі 1193 палітычныя зняволеныя. Больш за 30 палітвязням патрэбная тэрміновая медычная дапамога, шмат хто ў крытычным стане. Імаверна, больш за 250 асобаў. Столькіх жыхароў Гомельскай вобласці сёлета маглі затрымаць у справе беларускага гаюна. У спісах на затрыманне можа быць і ўвогуле больш за 1000 асобаў, паведамляе Флагшток. Выданне пры гэтым спасылаецца на сяброў і блізкіх фігурантаў справы. Затрыманні пачаліся пасля таго, як у руках сілавікоў аказалася база карыстальнікаў беларускага гаюна. Гэтыя людзі дасылалі маніторынгавай групе паведамленні пра перасоўванне расійскіх акупацыйных войскаў па тэрыторыі Беларусі ў часе нападу на Украіну. Новы бізнес гаманца Лукашэнкі. Як сцвярджае бюро «Медыя» ў сваім расследаванні, бізнесовец Александр Зайцаў датычны да будаўніцтва лагістычнага тэрміналу на Гарадзеншчыне. Пры гэтым сам Зайцаў, які знаходзіцца пад санкцыямі шэрагу краінаў, спрабуе схаваць свой удзел у праекце. Імаверна, каб ягоны новы бізнес не трапіў пад абмежаванні. Таму працягне Ян Федарович. Набліжаны да Лукашэнкі бізнесовец Александр Зайцаў мае непасрэднае дачыненне да новага лагістычнага тэрміналу, які будуюць побач з чыгуначнай грузавой станцыяй «Свіслач», паведамляе бюро «Медыя». На тэрмінале ля мяжы з Польшчай будуць апрацоўваць і размяркоўваць грузы, што транспартуюць з Китаю ў Еврозвяз. За компанией, которая реализует этот инвестпроект, как минимум за одной стоит белорусский бизнесмен, который уже находится под санкциями. Как расследователи со своей стороны мы попытаемся предоставить максимально полную информацию контролирующим органам Евросоюза и попытаемся, конечно же, если этот проект не заморозить, то как минимум сделать так, чтобы он попал как минимум в поле зрения Европейского Союза. Сам Зайцаў спрабуе схаваць свой удзел у праекце, канстатуюць расследавальнікі. Ад беларускага боку над будаўніцтвам тэрміналу працуе кампанія UnionWay, створаная ў студзені 2022 года. Раней яе адзіным уладальнікам была лагістычная фірма Александра Зайцава «Русэкспедыцыя». Аднак летась яна трапіла пад санкцыі ЗША, і неўзабаве у UnionWay нібыта з'явіўся новы уласнік, былы сілавік Сергей Воробьёв. Он начинал свою карьеру в центральном аппарате КГБ, работал в следственном комитете. То с 2019 года Воробьев перешел работать в структуры Зайцева. Он работал в таких компаниях, как Рух Спортменеджер и Стисха. Эти компании до сих пор находятся под контролем семьи Зайцева и в разной степени долей принадлежат либо самому Зайцеву, либо его сыну Роману. У межах лукашэнкаўскай праграмы «Один район, один проект» кампанія UnionWay ужо атрымала крэдыт на будаўніцтва тэрміналу ў Свіслачы болей за 20 мільёнаў рублёў. Як зазначае бюро «Медыя», да таго ж дзяржава бясплатна вылучыла UnionWay участак на будаўніцтва. Фірма таксама вызваленая ад выплаты зямельнага. Беларускі фонд спартовай салідарнасці звярнуўся па дапамогу ў пошуку чальца фонду Анатоля Котава, які знік у Турэччыне. Арганізацыя паведамляе, што 21 жніўня Котаў прыбыў з Варшавы ў Стамбул у службовую паездку, але ўжо ў той самы дзень сувязь з ім абарвалася. У Варшаву ён не вярнуўся.
Былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі і былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта Анатоль Котаў апошнія гады адкрыта выступаў супраць рэжыму Лукашэнкі. Абараняў беларускіх спартоўцаў і за сваю дзейнасць быў завочна асуджаны ў Беларусі на 12 гадоў турмы. Яго таксама абвясцілі ў вышук беларускія і расійскія спецслужбы. Фонд спартовай салідарнасці заклікае міжнародную і грамадзянскую супольнасці дапамагчы ў пошуку Анатоля Котава. Сёння набылі моц новыя 50% мыты ЗША супраць Індыі. Да ранейшых 25% дадаліся яшчэ 25% за набыццё гэтай краіны расійскай нафты. Гэтая захада зрабіла амерыканскія мыты для Індыі найвышэйшымі сярод азіяцкіх дзяржаваў. Як паведамляе выданне Bloomberg, мыта закране больш за палову экспарту ў ЗША. Галоўны рынак Індыі. Найбольш пацярпяць тэкстыльная і ювелірная галіны. Электроніка і фармацэўтыка вызваленыя ад абкладання, што пакуль што дазваляе кампаніі Apple захоўваць інвестыцыі ў індыйскія прадпрыемствы. Эканамісты папярэджваюць, высокія мыты пагражаюць канкурэнтназдольнасці Індыі з Кітаем і В'етнамам і ставяць пад пытанне планы прэм'ера Нарэндра Модзі зрабіць краіну найбуйнейшым вытворчым цэнтрам. Беларусь перадала Нікарагуа буйную партыю тэхнікі, усяго 128 адзінак для будаўніцтва і абслугоўвання дарог. У склад пастаўкі ўвайшлі аўтацыстэрны для вады, бетонамешалкі, самазвалы і бартавыя аўтамабілі. Як зазначылі прадстаўнікі рэжыму, усяго Нікарагуа плануе атрымаць 712 машынаў беларускай вытворчасці. Паводле афіцыйных паведамленняў, тэхніка з Беларусі будзе выкарыстоўвацца на аўтамагістралях і муніцыпальных дарогах, дазволіць аператыўна рэагаваць на надзвычайныя сітуацыі і змагацца з незаконнай вырубкай лясоў і наркатрафікам. Пры гэтым выданне «Артыкул» піша, што дыктатура з Цэнтральнай Амерыкі набывае тэхніку для войска і паліцыі. Вядома, Беларусь перадае машыны Нікарагуа на вельмі выгодных для гэтай краіны ўмовах. Банк развіцця прадставіў дыктатарскаму рэжыму Даніэля Артэгі ільготныя крэдыты. Вяртаемся ў Беларусі. У сталічным мікрараёне Малінаўка адбыўся пажар на станцыі тэхабслугоўвання. Чорныя клубы дыму былі відаць здалёк. Відэа імгненна разышлося па садсетках. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, будынак СТА ўжо быў моцна задымлены. Агонь ахапіў фарбавальную камеру і частку даху. На ліквідацыю ўзгарання прыцягнулі 7 адзінак тэхнікі. На шчасце, абышлося без пацярпелых. Без каментара. Чарговы беларус вярнуўся ў краіну праз рашэнне камісіі Андрэя Шведа. Ягоны далейшы лёс застаецца невызначаны. Следства супраць мужчыны абяцаюць спыніць, але калі гэта адбудзецца і ці адбудзецца насамрэч, невядома. Падрабязней пра справу Наста Печанькова. На фото 25-гадовы жыхар горадні Дзяніс Дудкевіч. Маладзён апошнія 4 гады жыў у Польшчы, куды эміграваў пасля ўдзелу ў паслявыбарчых пратэстах. Аднак сёлета ў красавіку Дудкевіч напісаў заяву ў камісію вяртання, а ў чэрвені ўжо перасёк польска-беларускую мяжу. На границе меня встретили без каких-то происшествий серьезных. То есть у них были свои процедуры, ко мне относились с пониманием. Никто не смотрел на меня как на преступника. Больше на человека, который когда-то совершил ошибку и хочет вернуться домой. У інтэрв'ю мясцоваму тэлебачанню гарадзенец нервова распавядае, што паспеў сустрэцца з сям'ёй і сябрам, ды наведаць родную вёску. У меня есть идея, план. Это организация собственного фермерского хозяйства. Я последний год очень активно посвящал этому время, чтобы получать информацию. Изучал. Можно сказать, моя вторая учеба. Самостоятельная. И все для того, чтобы в первую очередь быть где-то полезным. Ну и я решил, что полезным я буду именно дома,
то есть в Беларуси, на родине. Вось толькі перад гэтым давядзецца прайсці праз суд. Следства толькі плануе вызваліць гарадзенца ад крымінальнай адказнасці. Рашэнне маладзён чакае под подпиской об нявыездзе. Обвиняемый допрошен, он дал подробные признательные показания о факте своего активного участия в сентябре 2020 года на территории Гродно в групповых действиях, грубо нарушающих общественный порядок. Учитывая личность обвиняемого, его раскаяние в содеянном, согласие прокурора, следствие планирует прекратить производство по уголовному делу и освободить лицо от уголовной ответственности в связи с применением мер административного взыскания. Што гэта за адміністрацыйная адказнасць? Мы ведаем, што у адміністрацыйнай адказнасці ёсць тэрміны пэўныя, да? З моманту складання протакола адміністрацыйнага пройдзе 2 месяцы, яго ўжо нельга прыцягваць да адказнасці. Што гэта протакол з 2020 года за ім цягнецца гэты адміністрацыйны? Ці гэты протакол яны сёння складуць? А калі сёння, то на якой падставе? Гэта не ўпершыню, калі пасля вяртання на радзіму паводле такой дамоўленасці з сілавікамі ў беларусы ўзнікалі праблемы. Увосень 2023-га берасцеец Ігор Неміровіч накіраваў звароту адмысловую камісію. Аднак пасля прыезду ў Беларусь яго судзілі за пост у Інстаграм. У выніку мужчына быў на год зняволены ў шклоўскай калоніі. А ў снежні таго ж года з-за мяжы праз камісію шведа вярнулася беларуска Тацяна Собаль. З ёй запісалі пакаяннае інтэрв'ю, а пазней судзілі за ўдзел у пратэстах. Кожны, хто прыняў для сябе рашэнне вярнуцца ў краіну, павінен ведаць, што фактычна ён вельмі моцна рызыкуе. Бо гэтая камісія па вяртанні, яна праз амністыю вызваляе ад адказнасці. Амністыя гэта дальнейшы нагляд. За 2,5 гады працы камісіі вяртання яе прадстаўнікі разгледзелі каля 300 зваротаў, прычым 60 з іх прыпалі на першую палову 2025-га. Адначасова з гэтым праваабаронцы адзначылі павелічэнне колькасці затрыманых на мяжы з Беларусю. Порядка 30, около 40 лицам мы дали разъяснение по поводу того, что у нас к ним претензий нет никаких. И они заблуждаются относительно своего статуса. 19 человек из них уже вернулось. Заявление поступает, продолжает поступать. Каб вярнуць людзей, рэжым не грэбе аніякімі метадамі. Сярод іншага ціск на сваякоў палітэмігрантаў. Гэтак званыя праваахоўнікі прыходзяць да іх дадому і прымушаюць паспрыяць вяртанню блізкіх. У іншым выпадку пагражаюць рэпрэсіямі. Наста Печанькова, Белсат. Менш як праз тыдзень у беларускіх школах прагучыць першы званок. Але ці ўсё гатова да новага навучальнага году? Да нас трапіў дакумент камітэту дзяржкантролю Менскай вобласці, з якога бачна, што некаторыя прыгатаванні ідуць літаральна ў самы апошні момант. Чакаюць шкаляроў і новаўвядзенні ў сістэме адукацыі. Якія, ведае Ірына Драфійчук. За 2 тыдні да пачатку навучальнага года амаль палова школаў Меншчыны, якія абследаваў камітэт дзяржкантролю, мела патрэбу ў дадатковых рамонтных работах. Гэта вынікае з дакументу, якім падзялілася з Белсатам ініцыятыва «Белпол». 40 установаў адукацыі, 81,6% ад абследаваных, прызнаныя гатовымі да пачатку 2025-2026 навучальнага года. Атрыманыя пашпарты гатовасці. Неабходна адзначыць, што будынкі 20 установаў 41% з абследаваных патрабуюць дадатковых рамонтных работаў. Сярод недахопаў неадрамантаваныя падлогі, вокны і дзверы, адслаенне фарбы і тынку, кепскі асфальт у дварах. Асобным пунктам пазначана, што ў 18 установах, цытата, «незабяспечанае выкананне даручэння кіраўніка краіны». То бок стадыёны і спартовыя пляцоўкі не ў належным стане. Пры гэтым у дакуменце падкрэслена недастатковае фінансаванне, а напрыканцы прапаноўваецца пакараць за недаробкі кіраўнікоў школаў і адказных чыноўнікаў. Средства, выделяемые из бюджета на подготовку школы, они становятся все меньше и меньше. То есть фактически получается, школу готовить к новому учебному году надо. Вопрос, кто это будет и за какие средства. Найдите директора школ сами и решите эту проблему сами. А мы придем, проверим и скажем, где у вас что не так. Непадрыхтаваныя будынкі не адзінае, што можа паўплываць на камфорт дзяцей у школе. 1 верасня пачнуць дзеяць змены ў кодэкс аб адукацыі. Сярод іншага, гэта абавязковае адзенне дзелавога стылю ды забарона школьнікам карыстацца мабільнымі прыладамі, у тым ліку і смарт-гадзіннікамі, нават падчас перапынкаў. Маўляў, каб дзеці больш камунікавалі паміж сабою. Мобильное устройство при входе в школу отключают, ставят на беззвуковой режим, сдают ответственному педагогу.
Дальше гаджеты хранятся в ячейках. У каждого класса своя ячейка. Ответственный педагог закрывает. Пры гэтым карыстацца тэлефонам падчас уроку нельга і настаўнікам. Яшчэ адна забарона датычыць бацькоў. Іх не пусцяць у школу, дзе вучацца іхныя дзеці без пасведчання асобы. Таксама наведнікі павінныя падтлумачыць мэту візіту і зарэгістравацца ў адмысловым журнале. В какой-то степени это оправдано, что в школу не может зайти любой посетитель и просто так. Вот. Даже находясь здесь, я вижу здесь тоже школы, они закрыты, и открывают, вахтер открывает, спрашивает цель и так далее. Это прежде всего безопасность детей. З'явяцца ў раскладзе і новыя прадметы. Рэкамендаваную раней гадзіну здароўя і спорту зрабілі абавязковым трэцім урокам фізкультуры на тыдзень. У 11-класнікаў жа замест гісторыі Беларусі і сусветнай гісторыі з'явіцца новы прадмет. Летась яго ўвялі для 10-класнікаў. И выпускники 2025-26 учебного года будут иметь возможность выбрать централизованный экзамен уже не по истории Беларуси и всемирной истории, а по учебному предмету «История Беларуси» в контексте всемирной истории. Агулам за парты ў больш як 2500 школаў сёлета сядзе больш за 1 мільён вучняў. З іх 90 000 першакласнікаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ну што ж, хаця б напрыканцы аб'ектыву сапраўды радасная навіна гэтым разам з гарадзенскага заапарку. У сям'і ламаў чарговы ўжо трэці нарадзінец. Гэтым разам на свет з'явіўся чароўны малеча, якога назвалі бархат, то бок па-беларуску аксаміт, за ягоную незвычайна мяккую і далікатную поўсць. Бархат ужо гуляе ў адкрытым вальеры, дзе яго могуць пабачыць наведвальнікі. Ну што тут дадаць? Без каментара? У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат. Вось ці будзе там радасць? Ужо давайте запытаем майго калегу, сувядоўцу Віталя Бабіна. Віталь, вітаю, што там з радасцю? Вітаю. Радасна ці не радасна, аднак будуць важныя навіны, важныя размовы. І сёння акурат мы паразмаўляем з палітыкам Паўлам Латушкам пра публікацыю нашых польскіх калегаў з выдання «Жэчпасполіта». Яно апублікавала некаторыя падрабязнасці перамоваў Трампа і Лукашэнкі, а пакуль давайте разам прыгледзімся да публікацыі з нашай старонкі. Белсат онлайн, вашай увазе. Ну і уласна, Дональд Трамп просіць Лукашэнку вызваліць палітвязняў. Дыктатар у сваю чаргу хоча зняцця санкцыяў, аднак пытанне вызвалення пакуль застаецца адкрытым і для Захаду, і для шматлікіх беларускіх сем'яў. Белсат пагаварыў з 6 сваякамі палітзняволеных, і мае калегі з старонкі belsat.ru прапаноўваюць другую частку вялікай серыі інтэрв'ю з роднымі закладнікаў рэжыму. Тацяна Хоміч, сестра Марыі Калеснікавай, адзначае, вызваленне Сергея Ціханаўскага ўжо ўспрымаецца як сігнал, што перамовы ідуць і што магчымыя больш маштабныя вызваленні. Але яна папярэджвае, улады могуць спрабаваць выслаць самых вядомых зняволеных за мяжу, хоць сотням людзей важна мець права застацца дома. Жонка журналіста Дзеніса Івашына, Вольга, прызнаецца, што чакае дзеянняў, а не толькі рыторыкі. На ейную думку, верагоднасць вызвалення палітвязняў залежыць перш за ўсё ад вонкавых фактараў. Настасья Касцюгова, дачка зняволенай палітолага Валерыі Касцюговай, называе працэс вызвалення лагічным этапам перамоваў паміж Менскам і Вашынгтонам. Больш падрабязна пра меркаванне родных палітвязняў чытайце ў артыкуле «Я перажываю гэта не як навіны, а як сігналы» на старонцы belsat.eu.
1 верасня не за гарамі, акурат у гэты дзень у Беларусі пройдзе незвычайны урок пад назвай «Эстафета пакаленняў, захоўваючы мінулае, ствараем будучыню». Яго падрыхтавала Акадэмія адукацыі, дзяржаўная установа адукацыі, якая прапановвае школьнікам пісаць лісты піянерам і камсамольцам. Увага, 2075 года. Хоць невядома, ці будуць такія арганізацыі існаваць праз 50 гадоў. Гісторык Александр Пашкевіч, сябра Беларускага інстытуту публічнай гісторыі, у каментары Белсату адзначыў, што ствараючы рэкамендацыі да 1 верасня, ідэолагі пайшлі шляхам найменшага супраціву і проста ўзялі ўзоры з савецкага мінулага, а ў школьнікаў думкі будуць зусім пра іншае. Я думаю, іх больш клапоціць тое, што ў іх забралі ў гэтым годзе мабільныя тэлефоны і ў нейкую скрынку запакавалі. Яны пра гэта будуць думаць, а не пра нейкія камсамольскія будоўлі, якія ў нашым часе нібыта працягваюцца. Апрача таго, на першым уроку плануецца згадваць подзвігі Другой сусветнай вайны, гісторыю піянерскага руху, а таксама цытаваць Александра Лукашэнку. Урок будзе праходзіць урачыста, з дзяржаўнымі сцягамі, канстытуцыяй, удзелам бацькоў, настаўнікаў і прадстаўнікоў, цытата розных пакаленняў піянераў і камсамольцаў. Падрабязнасці шукайце ў матэрыяле «Гэта не нафталін», які падрыхтаваў Макар Мыш. Яшчэ троху гісторыі. Пасля Другой сусветнай вайны ў Еўропе апусцілася жалезная заслона. Пра гэта ўпершыню ў сакавіку 46-го года мінулага стагоддзя сказаў тагачасны брытанскі прэм'ер Уінстон Чэрчыль. Сёння гісторыя, здаецца, паўтараецца, толькі цяпер гаворка ўжо не пра сімвалічную заслону, а пра рэальныя платы і бар'еры на межах. Тэму аддалення Беларусі ад еўразвязу у сваёй аўтарскай калонцы на сайце Белсату прааналізаваў Александр Кнурович. Латвія ўвяла абавязковыя анкеты для беларусаў. Цяпер, каб трапіць у гэтую краіну, трэба загадзя атрымаць дазвол. Літва ж рэзка скараціла колькасць беларускіх аўтобусаў, тлумачачы гэта масавымі парушэннямі перавознікаў. Паводле Кныровіча, сітуацыя для беларусаў пагаршаецца крок за крокам. Беларусь – суагрэсар у расійскім уварванні ва ўкраіну, і стаўленне жыхароў суседніх краінаў да нас рэзка змянілася. Эксперт адзначае, што афіцыйны Менск замест таго, каб вызваліць усіх палітвязняў і адмовіцца ад гібрыдных атак мігрантамі, усё больш замыкаецца і апынаецца па другім баку новай жалезнай заслоны. Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы belsat.eu. А цяпер Венесуэла – месца, дзе гісторыя і ідэалогія сутыкаюцца з суровай рэальнасцю. Нацыянальны герой краіны Сімон Балівар паўсюль. На партрэтах, помніках, манументах. Александр Гойшык у аўтарскай калонцы на старонцы belsat.eu распавёў пра сваю чарговую вандроўку. У Венесуэле мясцовая валюта балівар абясцэненая з-за гіперінфляцыі. Нягледзячы на наяўнасць тавараў, цэны высокія і мяняюцца літаральна штодня. Малыя гарады выглядаюць закінутымі, хоць там здабываюць золата і нафту. Пры гэтым звычайныя людзі жывуць у галечы і страху. Асабліва складаная дарога па краіне. Шмат блокпастоў, на якіх паліцыя і нацыянальная гвардыя часта патрабуюць хабару. Гэтак паездка суправаджаецца моцным стрэсам. Каракас, сталіца Венесуэлы, горад кантрастаў, велізарныя хмарачосы і пастаянныя адключэнні электрычнасці. Усюды партрэты Уга Чавеса і Нікаляса Мадура, а дзяржаўная прапаганда суправаджае жыхароў на кожным кроку. Больш падрабязней пра вандроўку Александра Гойшыка чытайце ў матэрыяле «Венесуэла. Сустрэча з баліварыянскай рэчаіснасцю». Александр Гойшык сёння з'явіцца ў нашай студыі праз відэасувязь з салігорскім падарожнікам. Паразмаўляем у тым ліку пра расійскіх турыстаў у нашай краіне. Далучайцеся, запрашаю, шаноўнае гаспадарства. І заўсёды знойдзецца момант, каб падзякаваць гаспадарству за тое, што застаецеся з Белсатам. Нашым гледачам, глядачкам з Беларусі нагадваем, што пад трансляцыяй у Ютубе у нас ёсць адмысловая інструкцыя, якую мы распрацавалі, як бяспечна глядзець Белсат.
Ну а ўсіх, хто пачуваецца бяспечна, запрашаем таксама удзельнічаць у нашым стрым-чаце на Ютубе. Бачыў, што і ты, Віталь, таксама ўжо там адзначыўся, задаваў там пытанні, і табе нават ёсць адказы. Ты спытаў, ці сустракалі расейцаў у сваіх гарадах. Так. Ну вось напісалі, напрыклад, Матахарі напісала, што шмат машын у Менску з расійскімі нумарамі, а Панюшка адзначыла, што шмат хто, купляючы машыны, пакідае расійскі нумар, каб за дарогі не плаціць. Ну і таксама сустракала ў Менску, піша Сафія нам, і вітаецца з табой на вуліцах, у крамах, але непасрэдна з імі не кантактавала, у апытанцы націснула на кропку нумар 2, што гэта за кропка. Все вельмі проста. 3 адказы сёння на пытанне, як ставіцеся да расійскіх турыстаў у Беларусі. Добра, гэта нашыя браты. Вось нумар 2, гэта дрэнна, хай едуць назад. І ёсць яшчэ адзін варыянт, ніяк, абы грошы плацілі. Хто можа, галасуйце, будзе цікава даведацца, як вы мяркуеце. Ну а цяпер тэму, якую мы абяцалі. Лукашенко вядзе таемныя перамовы з амерыканскімі дыпламатамі пра вызваленне палітвязняў у абмен на зняцце санкцыяў. Прынамсі, гэтак сцвярджаюць крыніцы польскага выдання «Жэчпасполіта». Ну і пры гэтым гаворка ідзе пра значную колькасць вязняў, магчыма, пра тыя самыя 1300, як пісаў Трамп у соцсетках. Пасля вызвалення іх плануюць вывезці ў краіны Еўропы. Вось што нашаму тэлеканалу паведаміў аўтар матэрыялу, журналіст Руслан Шошин. Цалкам не выключаюць і маі суразмоўцы, і аналітыкі, эксперты, што Лукашенко пойдзе на чарговыя вызваленні, і, магчыма, гэта будуць таксама масавыя вызваленні, як было хаця б у той жа Нікарагуа. Пра тэрміны ніхто, канешне, не гаворыць. Гэта вельмі сітуацыя дынамічная, таксама як ніхто не спадзяваўся, што калі дакладна і тое, што Лукашенко вызваліць Сергея Ціхановскага і 16 палітвязняў, пра гэта ж ніхто не ведаў загадзя. Былі таксама нейкія, канешне, размовы, былі пэўныя нейкія інфармацыі пра перамовы, але ніхто нават не ведаў, што дакладна гэта адбудзецца ў канкрэтны дзень. Таму тут усё залежыць ад, ну, скажем так, геапалітыкі таксама, бо Лукашенко хоча увайсці ў гэты вось тренд расійска-амерыканскіх перамоваў, хоча быць незалежным нейкім гульцом, хоча прынамсі не застацца недзе за бартом вось гэтай усёй укладанкі. Ужо зараз з намі на сувязі Павел Латушка, лідар НАУ, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Спадар Павел, добрый вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Спадар Павел, ці сапраўды, на ваш погляд, вось як сцвярджае выданне «Жэчпасполіта», Трамп аказвае нейкі ціск на Лукашэнку, ці гэта проста такая нейкая прапанова з боку адміністрацыі Белага дому была да афіцыйнага Менску вызваліць гэтых 1300 палітзняволеных? Ну, сам факт 2 публікацыі у Social Truth прэзідэнта ЗША – гэта факт ціску, бо з аднаго боку размова ў такой прыязнай манеры, гэтую тактыку выкарыстоўвае прэзідэнт ЗША Дональд Трамп не толькі ў адносінах Лукашэнкі, што мы пабачылі, у адносінах і да Расійскай Федэрацыі. Гэта яго падыход, ён лічыць, што праз гэта можна дасягнуць вынікаў. А пазнейшая публікацыя, дзе ён узгадвае пра неабходнасць вызвалення 1300 палітзняволеных у Беларусі, і пазней праз 2 дні чарговая публікацыя, дзе ён піша, што ў бліжэйшым часам чакае, што адбудзецца вызваленне 1300 палітычных зняволеных. Фактычна гэта такі, можа, ў нейкім сэнсе езуіцкі падыход, бо гэтая тэма выведзена ў публічную прастору, і Лукашенко трапляе ў нязручную сітуацыю. Паглядзіце, калі прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, краіны нумар 1 у свеце, звяртаецца да яго па пытанню вызвалення палітзняволеных двойчы. Дарэчы, яшчэ давайце не забываць, што асабісты адвакат Дональда Трампа тэлефануе да Лукашэнкі адразу пасля таго, як адбылася тэлефонная размова Трампам з Лукашэнкам. Гэта ўсё, безумоўна, ставіць яго ў нязручную сітуацыю. Ён павінен на гэта адрэагаваць. Я, конечно, пазнаёміўшыся з матэрыялам «Жэчпаспаліта», аднаго з буйнейшых уплывовых выданняў Польшы, магу сказаць, што я не выключаю, хутчэй нават перакананы ў тым, што ідзе гэтая камунікацыя. Яна ідзе па формуле
наступнае. Амерыканскі бок, конечно, з улікам таго, што сказаў прэзідэнт ЗША, настойвае на вызваленні ўсіх палізняволеных. І ўсіх гэта значыцца 1300 плюс палізняволеных. Мы бачым, што кожны дзень з'яўляюцца новыя і новыя беларусы, якія атрымліваюць статус палізняволеных. Рэпрэсіі не спыняецца. З другого боку, Лукашенко, які ўжо эксперт у зняцці санкцый, у гандлю санкцыямі, на жаль, людзьмі, ён хоча пайсці па формуле: вы першыя, вось глядзіце, я вызваліў 14 асобаў і у тым ліку Сергея Ціхановскага, зараз вы зрабіце гэты крок. Але прабачце, тут яму патэлефанаваў прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, які ўжо зрабіў вельмі моцны крок у адносінах Лукашэнкі, нават назваў яго тым, кім мы яго з вами не лічым. Ён не прэзідэнт, ён узурпатар улады. Таму я думаю, што амерыканскі бок чакае з яго боку крокаў. Тут могуць быць спробы Лукашэнкі. Ну, давайте я вызвалю частку палізняволеных. 100-200. На жаль, мы тут лічбы гэту выкарыстоўваем, а это тычыцца канкрэтных людзей. Гэта вельмі так непрыемна, неёмка пра гэта казаць, але, на жаль, такую рэальнасць стварыў рэжым Лукашэнкі. І вось тут можа быць такі падыход. Я вызвалю частку, а вы адрэагуйце. Што чакае Лукашенко ад амерыканцаў? Ён хоча, каб амерыканцы знялі санкцыі на калій, на Белавія і на беларускі банкаўскі сектор. Его не цікавяць, напрыклад, фізічныя асобы, бо шмат людзей, там сотні людзей знаходзяцца пад персанальнымі санкцыямі, у тым ліку эканамічна персанальнымі санкцыямі. Нават прадпрыемствы некаторыя знаходзяцца. Але вось гэтыя тры кірункі: калій, Белавія і банкаўскі сектор, гэта найбольш, што цікавіць Лукашэнку. Вось на сённяшні дзень так выглядае, я думаю, гэтая камунікацыя, але мячык на баку Лукашэнкі, на яго полі, двойчы пададзены Трампам. Лукашенко яго адкіне назад. Ну, мы не можам прадказаць дзеянняў прэзідэнта ЗША, але нават зыходзячы з яго падыходаў, Трамп можа так ужо ударыць наступным разам, што, ну, напэўна, гэтая пілка, гэты мячык у брамку Лукашэнкі можа быць забіта з наступствамі. Спадару Павел, ну, разам з гэтым, ведаючы характар Дональда Трампа, яму можа папросту надакучыць. Ён трэці раз там нікуды не ў брамку, нікуды біць не можа. І менавіта таму многія эксперты гавораць, што вакно магчымасцяў вось гэта для Лукашэнкі, яно звужваецца. І тады вось не вельмі зразумела, дык чаго ён ввогуле цягне. Ён цану сабе набівае, ці папросту аніякай канкрэтнай плюшкі яму не прапанавалі дагэтуль. Як думаеце? Я думаю, что все залежыць ад геапалітычнай сітуацыі. Я тут пагаджуся з Русланом Шошыным. Увогуле, уся гэтая камунікацыя з амерыканскім бокам з'яўляецца менавіта вынікам тых геапалітычных зменаў, якія адбыліся, зменаў ці, можа, папярэдніх перадпасылак да гэтых зменаў. Тое, што адбылася сустрэча Трампа з Пуціним, тое, што яны да гэта размаўлялі па тэлефону, гэта стварыла падставы для таго, каб і адбылася нейкая камунікацыя з Лукашэнкам. Лукашенко зараз сядзіць і чакае, а куды пойдзе развіццё сітуацыі. Калі яно будзе эскалавацца, ну тады ён разумее, што можа мне не трэба рабіць нейкія крокі ў бок Злучаных Штатаў Амерыкі. Калі не, ну тут трэба, значыцца, мне рабіць гэтыя крокі, бо можа скласціся сітуацыя, што расіяне атрымаюць па выніках нейкіх дамоўленасцяў сабе, ну, умоўныя плюшкі, а Лукашенко застанецца з ні з чым. З іншага боку, калі ён ўсё ж такі думае пра сваю ўладу, а калі, ну, наўрад ці мы так лічым, але калі ён думае ўсё ж такі пра дзяржаву Беларусь як незалежную краіну, то яму трэба рабіць гэты крок, бо гэта балансуе ў палітычнай прасторы. На гэтым геапалітычным разломе, які сёння мы бачым, геапалітычны разлом паміж усходам і захадам. Гэта адпавядае інтарэсам яго персанальным, але гэта адпавядае, безумоўна, інтарэсам і дзяржавы Рэспубліка Беларусь. Таму я думаю, што ён зараз чакае. Я ўсё ж таки лічу, што за гэтым стаяць таксама ўплывовыя людзі, якія вельмі блізкія да прэзідэнта ЗША. Гэта адвакат Коуэлл, якога вы зараз паказваеце ў ліку на экранах. Ён першы заходзіў у кабінет Лукашенка, які быў ужо 5 разоў у Лукашэнкі, размаўляў з ім па тэлефоне, які вельмі блізкі да прэзідэнта Трампа. Там я спадзяюся, што ён не перастане за гэтую тэму адвакатаваць. Ёсць намеснік дарадцы, намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША Сміт, які таксама ведае добра сітуацыю ў Беларусі. Я спадзяюся, што дзярждэпартамент не адмовіцца ад гэтай сітуацыі. Таму ўсё ж таки я разлічваю на тое, што крокі будуць зроблены з боку Лукашэнкі, якія, ну вось тут ужо мы можам дыскутаваць.
Яшчэ крышачку пра гэтыя перамовы мы папрасілі выказацца блогерку і былую палітзняволеную Вольгу Такарчук. Давайте послухаем яе и вернемся до нашей размовы. Я, конечно, очень рада, что такой шанс у нас на горизонте маячит. Я не знаю, будет ли это там 1300. В любом случае нам надо готовиться организациям, фондам к тому, что если это не будет единоразово 1300, а какими-то группами, да, что тоже допустимо и возможно, то значит надо проставить приоритеты этих групп, чтобы изначально вышли люди с гуманитарного списка, пожилые люди, люди с инвалидностью, да, люди с очень слабым здоровьем, люди, которые в огромной зоне риска. Мы говорим там Садкевичу дали 14, там Колесниковой 10, Знаку, там, да, мы вот эти сроки называем, а у нас сотни людей, у которых сроки идут 10-20 плюс лет. И про них вообще никто не знает, прямо от слова совсем. А их столько, и я смотрю, там 20 лет, 18 лет, 16 лет, молодые парнишки или там очень пожилые люди. И вот таких надо, я думаю, вот составлять такие списки, кто прямо очень нужен, да, вот кого надо спасать. Спадар Павел, ну при гэтым колькасць палітвязняў, у тым ліку, пра якіх нікому невядомая, наш можа і павялічыцца нават цяпер у часе гэтага гандлю. Сёння з раніцы праўнік НАУ Михаил Кирилюк у эфіры Еўрараду якраз раіў сваякам палітзняволеных нават ананімна спрабаваць дабіцца статусу для іх блізкіх, каб яны маглі трапіць у гэты пакет, у гэты абмен. І у мяне такое пытанне да вас, як да прадстаўніка дэмакратычнай Беларусі, ці гатовыя дэмсілы да сітуацыі, калі раптам усе 1300 альбо 2000 ці колькі чалавек выйдзе, іх выкінуць за межы Беларусі, ці гатовыя дэмсілы дапамагчы гэтым людзям, альбо сёння трэба адразу сказаць ясна сваякам гэтых людзей, што спадарства, рэсурсы абмежаваныя, старайцеся разлічваць у тым ліку і на сябе. Не, зусім не так, я не пагаджуся. Ну, па-першае, давайте заходзіць з галоўнага тэзіса, які мы даводзім амерыканскаму боку ў нашай камунікацыі. І гэта, я вось якраз знайшоў гэты артыкул Канстытуцыі Лукашэнкі, які нават яго Канстытуцыі дакладна апісвае права грамадзян Рэспублікі Беларусь свабодна перамяшчацца і выбіраць месца жыхарства ў межах Рэспублікі Беларусь, пакідаць яе і бесперашкодна вяртацца назад. Таму ў камунікацыі з амерыканскім бокам, які адпаведным чынам камунікуе ўжо з рэжымам, мы кажам, што трэба беларусам даць права, які будуць выходзіць з турму, застацца на тэрыторыі Беларусі. Але калі Лукашенко пойдзе на гэты сцэнар і выкіне з тэрыторыі Беларусі палітзняволеных, то зразумела, мы прымем усіх і будзем максімальна старацца дапамагчы ўсім. Дзеля гэтага і былі створаны адпаведныя, дарэчы, на сёння на паседжанні аб'яднанага пераходнага кабінета на чале са Святланай Ціханаўскай Вольга Зазулінская, як галоўная адказная за гэтае пытанне, ініцыявала абмеркаванне, і мы абмяркоўвалі нашу магчымыя дзеянні і магчымую гатоўнасць. У нас ёсць ініцыятывы, у нас ёсць Байсол, у нас есть Байхелп, у нас есть международный фонд падтрымки палітзняволеных, международный гуманитарный фонд, дзе перадусім удзельнічаюць скандынаўскія краіны. Але на сённяшні дзень гэтых ресурсаў, зразумела, недастаткова, і гэта рэальнасць. Таму, зразумела, як беларус, які звяртаецца да беларусаў і беларусак, мы будзем звяртацца і просім, калі адбудзецца гэтая сітуацыя, Лукашенко будзе выпраўляць за межы Беларусі, грамадзян Беларусі, каб мы ўсе разам аб'ядналіся і рэсурсна, і арганізацыйна, і матэрыяльна, і дапамаглі тым, хто з'яўляецца нашымі героямі, хто пакутуе ў гэтых жудасных умовах, у турмах рэжыму Лукашэнкі. Я спадзяюся, што тут нас падтрымаюць і фонды, і міжнародныя партнёры, і перадусім мы, беларусы. Ну гэта жа наша адказнасць і абавязак. Я спадзяюся, што мяне тут гледачы таксама ў гэтым кантэксце падтрымаюць. Мы ўжо інфармавалі і польскі бок, і літоўскі бок аб тым, што можа паўстаць такая сітуацыя. Мы, конечно, разумеем, што перадусім гэта будзе выклік для суседніх краінаў, куды Лукашенко будзе і выпраўляць, калі мы разглядаем пазітыўны сцэнар, што ўсё ж такі гэта адбудзецца, выпраўляць палітзняволеных.
Спадар Павел, дзякуй вялікі за гэтую размову. Павел Латушка, лідар НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. У звязку з гэтым таксама нагадаю спадарству, што сам Александр Лукашенко прапанаваў амерыканскаму боку забраць палітычных зняволеных, і калі яны гатовыя прыняць іх у Злучаных Штатах. Вся гэтая гісторыя нагадвае гісторыю з Нікарагуа, калі дыктатар Артэга пагадзіўся вызваліць больш за 220 палітычных праціўнікаў свайго рэжыму у абмен на тое, што за імі прыляцяць адмысловыя самалёты Злучаных Штатаў. Такі самалёт прыляцеў і сапраўды забраў гэтых людзей да сябе. Што ж, да тэмы, якую мы таксама спадарству абяцалі перад пачаткам нашай студыі, і гэта тэма турыстычная, напэўна, таксама блізкая кожнаму з вас, тых, хто любіць падарожнічаць, але і таксама нашым суседзям, якія наведаюць нашу краіну і цяпер адшукаць у цэнтры Менску, да прыкладу, беларусаў яшчэ той квест, кожны другі мінак, гэта расійскі турыст, паток іх за гады ізаляцыі вырас шмат кроць. Ну і беларускія чыноўнікі тым часам цешацца і не збіраюцца спыняцца. Да прыкладу, яны запускаюць усё новыя праграмы для гасцей з, як яе называе Лукашенко, братэрскай Расіі. Вось і беларуская чыгунка вырашыла таксама не адставаць, і падрабязнасці ў нашым матэрыяле. 22 жніўня беларуская чыгунка зладзіла першы выезд новай турыстычнай праграмы «Пярліны Беларусі». Яе распрацавала турагенцтва чыгункі «Дартур». Гэта супольны праект з расійскай чыгункай, які скіраваны перадусім на расійскіх турыстаў. Стартуе тур у Маскве. Цягам 2 дзён ахвочыя наведваюць Гомель, Магілёў, Шклоў. Апошнім пунктам пазначаная Александрыя, вёска, дзе нарадзіўся Александр Лукашенко. Як сцвярджаюць чыгуначнікі, падчас туру расейцам паказваюць славутасці. Гомельскі палац Румянцевых Паскевічаў, Магілёўскі краязнаўчы музей, Буйніцкае поле і касцёл Успення Дзевы Марыі. У Александрыі турыстаў водзяць у школу, дзе вучыўся Лукашенко. Стары будынак ператварылі ў музей і на Трафімаў крыніцу. Яе арганізатары называюць гаючай. Са словаў расійскага віцэ-прэм'ера Дмітрия Чарнышэнкі, узаемны турыстычны поток паміж Беларусю і Расіяй летась дасягнуў 670 тысячаў. За першыя 3 месяцы гэтага года ён склаў ужо 130 тысячаў, ці на 6% больш, чым за такі ж перыяд летась. Александр Гойшык, падарожнік Салігорску, блогер, вулічны артыст, з намі на відэасувязі. Александр, добрый вечар, дзякуй, што знайшоў час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечар, дзякуй, што запрасілі. Сапраўды, бачым ужо досыць працяглы час у Беларусі дзейнічае бязвізавы рэжым для краінаў Еўропы, і наведаюць актыўна і палякі, і немцы прыязджаюць у Беларусь. Аднак все ж такі стаўка робіцца на расійскіх турыстаў, і Лукашенко нават загадаў патруціць усіх прусакоў у гатэлях, абы прыехалі да нас вось гэтыя замежныя людзі, якія выдаткоўваюць свае еўрыкі. На твой погляд, чаму менавіта все ж такі стаўка робіцца на расійскіх турыстаў і вось робяцца такія маршруты? Зразумела, па-першае, што ўсё-такі рынок расійскі у нас увесь час незалежнасці ўсё фактычна арыентавана туды. Увесь час самазваны прэзідэнт кажа пра гэтую агромістую краіну, і у нас няма мяжы, то бок нават калі, умоўна скажам, адмяніліся візы, вось адмененыя візы для еўрапейскіх турыстаў, тых нешматлікіх, каму сапраўды цікава пабачыць які-небудзь там краязнаўчы турызм, штосьці такое, яны чытаюць ж таксама бачаць, які знаходзіцца, што адбываецца на межах, які калапс, і зразумела, што іх колькасць будзе, я сказаў бы, зусім мінімальнай. Все-таки для расіянаў межаў няма ніякага моўнага бар'ера, для іх традыцыйна лічыцца, што ўсё ў нас танна, чыстенька, парадачак, плюс вось гэты культ моцнай рукі, які ў іх увесь час там культывуецца, паднялі, вось яны бачаць Беларусь, якую вось ужо паднялі з кален, якую ім такую узорна-паказовую, паказваюць прылізаную Шкло, Александрыя, пасля там аграгарадкоў, іх ёсць на это попыт, і яны гэта робяць, таму як бы тут няма чаму дзівіцца, таму што еўрапейскія турысты, калі паедуць, то гэта будзе зусім невялікая частка. Александр, ты аб'ездзіў увесь свет і быў у краінах, якія таксама цяжка назваць дэмакратыямі. Ці сустракаў ты нешта вось падобнае там вось на
тур па жыццёвых мясцінах якога-нибудь мясцовага дыктатара. Было что-нибудь такое, альбо все-таки у нас такая унікальная краіна? Та, наприклад, у Туркменістані ти під любим кустом будеш бачити там значні місця, зв'язані там з Ніязовим, ці яшчэ з кимсь там. І гэта, мне здаецца, гэта і ў Таджикистане было такое розныя. Я думаю, што калі на гэта ёсць попыт пэўнай ступені ці прапагандычныя нейкія штукі, то як бы яны ёсць. У краінах, па-моему, Персідскага заліва таксама нейкія адметныя месцы, звязаныя з жыццём там шэйхаў, каралёў, манархаў. У Іраку я быў закінутай рэзідэнцыі адной там з мноства рэзідэнцыяў Саддама Хусейна, якую хацелі спачатку ператварыць у турыстычную некую там ужо новую ўладу, некую турыстычную перліну, аднак каб яе просто не разграбілі, то яе просто абнеслі плотам, і там паліцыя чакае, і за невялікі там хабар можа там кагосьці прапускаць праз дзірку ў плоце. Але такога мэтанакіраванага, я думаю, як тут, ну мне адразу на памяць прыходзіць Туркменістан. Гэта такая постсавецкая паўночная Карэя. Вось я думаю, што ў паўночнай Карэі ўсё прасякнута духам такога вось чучхету, вось у нас там духам. Я нават не ведаю, як гэта называецца. Нездарма Лукашенку таксама на таджыцкі манер называюць бульбашы часам. Паслухай, а вось ёсць такое меркаванне, што пра Беларусь у свеце пераважна, калі і ведаюць, то ведаюць праз Лукашенку, а таксама, што краіна моцна пацярпела ад Чарнобылю. Ці сапраўды Лукашенко это такі турыстычны брэнд Беларусі? Не, я з таким не сутыкаўся. Я чуў, абсалютная большасць, напрыклад, у Лацінскай Амерыцы, яны в прынцыпе не ведаюць, што такая краіна ёсць, таму што яшчэ па-іспанску будзе Беларусія, яны чуюць Беларусія, у іх адразу асацыяцыя Русія, ім трэба прачытаць лекцыю, расказаць, што гэта не Расія, што гэта асобная краіна і так далей. Напрыклад, у Злучаных Штатах ці в Аўстраліі, у Новай Зеландыі даволі часта людзі нешта чулі, таму што ў іх у СМІ даволі добра асвятляліся ўсе падзеі 20-го года і ўварванне в Украіны з тэрыторыі Беларусі. Яны трошачкі ведаюць, але тое, што там Лукашенко нейкі турыстычны брэнд, я думаю, што вось за выключэннем такой вось вельмі прасавецкі настроенай часткі катэгорыі насельніцтва Расіі ці нават іншых пасавецкіх рэспублікаў, дзе ўсё яшчэ культывуецца вось гэты культ там этого бацькі, вось гэтага парадак, там вось гэтыя там кароўкі пасуцца і там калгасы, там трактары і гэтак далей. Я думаю, што гэта такога брэнда, да і в прынцыпе яго і не можа быць. Асабліва пасля 20-го года, калі весь свет бачыў, што робіцца пасінелымі пальцамі. Але часамі бачым у турыстычных месцах там прадаюцца розныя сувеніры, напрыклад, там з выявай Пуціна, з выяваў нейкіх дзеячоў савецкіх. Ці можа так здацца, што ў хуткім часе ў Беларусі таксама будуць шматлікія сувеніры з выявай Александра Лукашэнкі, і вось яны будуць карыстацца папулярнасцю, прынамсі, у расійскіх турыстаў? Я думаю, што гэта не выключана, і што прынамсі у расійскіх турыстаў, што ў іх, не гледзячы ні на што, іх заўжды будзе вялікая катэгорыя насельніцтва, якая мысліць абсалютна прасавецкі, і для іх Лукашенко быў і застаецца вось тым сапраўдным героем, які вось не даў, не разваліў, не дапусціў алігархаў і гэтак далей. Я думаю, што я нават не выключаю, што гэта ёсць. Я не выключаю, што там апроч якіх-небудзь там шакалад-прэзідэнт, ці там яшчэ штосьці, што там ёсць штосьці такое, дзе ўжо непасрэдна там ад бацькі, бацькова хата ці штосьці там такое, тому што ўжо ў музыцы ўжо фактычна, можа толькі калі не напрямую, але ўжо гэта называецца там усё. Так што я думаю, што гэта вельмі верагодна, асабліва вось для гэтых турыстаў з усходу і іншых пастсавецкіх краінаў, дзе можа быць вельмі моцны такі прасавецкі настрой, на жаль. Александр, яшчэ цікава, што вось часамі ролікі запоўненыя менавіта расійскімі турыстамі ў інстаграме, там тиктокі, якія выкладваюць фотаздымкі ці відэа з горадні і кажуць: ой, это прям как маленькі Піцер. І адразу такая крытыка ўтрэцца там ад беларусаў. Ты пачытай, калі горадне была заснавана і калі быў заснаваны Піцер. Вось што б ты параіў расійскім турыстам вывучаць гісторыю перад прыездам да нас? Ці гэта не так важна? Ведаеце, я думаю, што это просто смешна. Это тут не стараецца на поўным сур'ёзе. Яны глядзяць на свет са сваёй вельмі скрыўленай перспектывы, сапраўдным крывым люстэрку, і
яны на ўсё будуць глядзець вось перспектывы вялікай імперскасці, што вось это мы ім далі тут цывілізацыю, а да нас яны тут усе хадзілі ў лапцях, этих беларусаў ніколі не было, там і гэтак далей. І таму тут асабліва неяк, прынамсі на дадзеным этапе, то, што цяпер адбываецца ў свеце і ў нашым рэгіёне, то мне здаецца, гэта не мэтазгодна. Я думаю, што нездарма там Гомель унеслі ў гэтую чыгуначную экскурсію, каб паказаць прыгожы імперскі палац, вось Паскевічаў, там Румянцавых і гэтак далей. Я думаю, што гэта менавіта вот это вот прарасейская частка наратыву гістарычнага, яна вельмі моцна як бы распрацавана менавіта для гэтых экскурсій, для гэтых турыстаў, якія туды едуць, якім все вось так вось прыгожа абгортваюць, што ну гэта тыя ж самыя, як там казалі, рускія са знакам якасці. Александр, напрыканцы вельмі караценька, калі можна, вось мы тут задаем такую апытанку задалі для нашых гледачоў. Як вы ставіцеся да расійскіх турыстаў у Беларусі? 3 варыянты адказу. Добра, гэта нашыя браты, дрэнна, хай едуць назад, ніяк, абы грошы плацілі. Ты б як адказаў? Ну, я хацеў бы адказаць варыянтам нумар 2, але я разумею, што шмат людзей у Беларусі, хто як бы не можа нікуды выехаць і хто сапраўды нейкім чынам зарабляе на іх. І таму як бы, ну, на жаль, у дадзеным выпадку вось людзі зарабляюць, да іх хтосьці едзе, межы зачынены, і таму як бы, ну, хай едуць, але так каб акуратна. Але каб ехалі назад потым. А яшчэ кажуць, што беларусы гасцінны народ. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Гойшык, спадарства, вядомы падарожнік, Салігорску, блогер і вулічны артыст, быў з намі на відэасувязі. Ну, ты ведаешь, наконт гостинности, мне, городенцу, коли мне там расскажут, что это маленький Питер, то мне ніякай, нават следу, разумею, следу некой гостинности не будет. Спадарства, у студии Белсат ставим кропку. Больше информации в нашем телеграм-канале, читайте, подписывайтесь, конечно, калі гэта для вас бяспечна. Ну і што ж, цяпер традыцыйна прапаноўваем вам агляд публікацыяў з нашых сацыяльных сетак Белсат онлайн праз імгненне вашай увазе. Надоечы Лукашенко ўзяўся за сферу гандлю ў вёсцы ўжо каторы раз, быццам ён пачуў незадаволены голас народу і адразу знайшоў развязанне ў сваім стылі раскулачыць буйны рэтэйл. О, цяпер, маўляў, чыноўнікі, яны павінны прымусіць буйныя сеткі гандлёвай будаваць крамы ў малых населеных пунктах. Ну і, уласна, за свой кошт. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі захацелі спытацца, уласна, у самых людзей, наколькі слушная вось гэтая ідэя ад Лукашэнкі. Наведвальнікам старонкі Белсат Лайф у YouTube прапанавалі адказаць на пытанне, ці ўратуе вёскі ідэя Лукашэнкі загнаць еўраопту сельскую мясцовасць. У галасаванні ўзялі ўдзел каля 200 карыстальнікаў. І амаль пароўну падзяліліся галасы паміж двума варыянтамі адказу. З вынікам 47% і перавагай у 1 пункт перамог варыянт «І вёскі не ўратуе, і еўраопту нашкодзіць». 46% рэспандэнтаў аддалі свае галасы за варыянт, што ідэя ніяк не дапаможа вёсцы. Аптымістаў сярод гледачоў Белсату аказалася толькі 7%. Яны вераць у поспех прапановы Лукашэнкі. Музей вольнай Беларусі да пачатку верасня ладзіць фестываль нямога кіно пад адкрытым небам. У дворыку музею ўвечары паказваюць класічныя стужкі як беларускай кінаіндустрыі, так і суседніх краінаў. І ўсё гэта пад акампанемент жывой музыкі беларускіх ды польскіх кампазітараў. Абяцаюць нават легендарную прастытутку Белдзяржкіно. Як гэта выглядае, можна пабачыць на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Мы хотели показать фильмы з розных краінаў. Па выніку мы маем фильмы з Украіны і Беларусі, а таксама Польшчы і Нямецчыны. То бок мы прадстаўляем найбліжэйшыя краіны праз нямое кіно. Мы маем у праграме адзін з найвядомейшых нямых фільмаў, гаворка пра Фауст Мурнау, тое, што показала нам прыклад, як працаваць без спецэфектаў, са святлом і ценнем. Пакуль цэнтральная і ўсходняя Еўропа ўспамінае часы халоднай вайны, задумваецца пра абарону, малая паўночная Фінляндыя ўжо даўно падрыхтаваная да дрэннага сцэнара.
Ну, бо маюць гістарычны досвед. Беларус, які жыве цяпер у гэтай краіне, паказаў у праграме «Від на жыхарства», як выглядае тыповы фінскі дом з абавязковай саунай і бункерам. Фрагментам праграмы дзеліцца старонка нашага тэлеканалу ў інстаграме. У Фінляндії сусід Росія. Бомбосховище, наприклад, знаходиться у мене побач з домом, але шмат домов, у яких бомбосховище унизу. Коли починалася війна в Україні, була велика перевірка бомбосховищ, які не стані по всій Фінляндії. Заходимо у звичайний фінський під'їзд. Це дом не вельми такий багатий, тому їм тільки одна сауна. Так само здесь є склад для велосипедів, детских колясок і другого інвентаря. Один ключ відкриває амаль що усі двері, і квартиру, і сауну, і сарай. Якая порода сабак самая мілая, вядома, у кожнага будзе свой выбар, але калі б правілі нейкае агульнае галасаванне, то на адно з першых месцаў дакладна б выйшлі б коргі. Ну, гледзячы на гэтых гадаванцаў, хочаш, не хочаш, паверыш у валійскую легенду, згодна з якой гэтых мініяцюрных аўчарак некалі падарылі людзям феі. А цяпер у Вільні сабралі больш за 100 мілкоў. Як гэта выглядае, дзеліцца тэлеграм-канал Белсату. Напрыканцы падсумуем нашу апытанку, як ставіцеся да расійскіх турыстаў Беларусі. Разгромна перамог. Гасцінны беларускі варыянт, дрэнна хай едуць назад. І нікуды не падзецца ад ужо легендарных 3%, менавіта столькі прагаласавалых лічаць, што добра ставімся, гэта нашыя браты. На гэтым у нас усё ў выданні. Дзякуем за ўвагу, каментары і падабанні. З вамі працавалі Валера Руселік і мой калега Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.